Біскуп віцебскі Олег Будкевіч наведаў парафію небаўшэсця пана ў Дзеркаўшчыне, глыбоцкі дэканат. Візіт адбыўся з нагоды знамінальнай даты. 25 год таму касцёл перажыў свае другія народзіны. Сама святыня была збудаваная фундатарам-дамейкам яшчэ ў царскі час, у 19 стагоддзі. На той час гэтыя улады царскія не дазвалялі каталіцкія касцёлы ўзвадзіць, толькі былі праваслаўныя. Ну і ён з гэтай нагоды як бы свіран будаваў, а потым ператварыў яго ў касцёл. Трагічны лёс напаткаў касцёл у савецкі перыяд. Аднак з крахам атэістычнай улады наступіла новая эпоха. Людзі сталі намагацца вярнуць разбураны храм. Ездзілі ў Маскву па дазвол, аббівалі парогі выканкамаў, аж пакуль у 1989 годзе пакалечаны касцёл не вярнулі сапраўднаму ўладальніку каталіцкай парафіі. Парафіяне самі сабіралі сродкі і аднаўлялі нашу святыню. Началі з цвякоў, купілі яшчыкаў цвякоў, а тады ўжо бляху, а тады ж ужо і лес усё пашло. Обращалися, мы помогали, много помогали ему. И тракторы давали, и пилорами, и доски пилили, и сушили, все помогали, что могли, помогали. Ну, все сначала повычищали, потому что там все было, там зерно лежало, там много всего такого было, вычистили. Ну, потом начали потрохи. Это ксёндз Владислав, он командовал этим всем. Ну и потрохи собирали гроши, конечно ж, кто что мог давали. И працы, и людей ранее было, конечно, намного больше, и тому много, что працевали руками, працевали там, туды-сюды ездили, выбивали, конечно, все. Не хапала матэрыялаў, было цяжка з грашыма, але затое вернікі аднесліся да справы групліва. Сёння касцёл у Дзеркаўшчыне радуе сваёй прыгажосцю і дагледжанасцю. Каб бліжэй паяднацца з Богом, каб болей памаліцца за сябе, за сваіх родных, за ўсіх людзей, каб быў мір спакой на свеце, тому што многа всякага война, ўсяго, многа крові ліецца, каб Боженька нас выслухаў. Прыміце, калі ласка, гэты наш каравай. Вернікі парафіі з нагоды свята сустрэлі хлебам і соллю біскупа Олега Будкевіча. Разам з прысутнымі святарамі ён адправіў святую імшу і ўдзяліў сакрамент бежмавання мясцовай моладзі. Прыхожу з нагодай, каб атрымаць бежмаванне, буду бежмавацца. У нас вялікае свята, 25 год нашаму касцёлу. Напэўна, як на святую імшу, як заўсёды. Год мы рыхтаваліся з моладдзю, яны прыходзілі на заняткі, кожны аўторак. Дзесь 1 гадзіну мы з імі рыхтаваліся. Каб былі моцныя Богам, каб адважна вызнавалі Хрыста, каб не сароміліся вызнаваць Хрыста і сведчыць аб ягонай любові. Гэты сакрамент прымаецца толькі раз у жыцці. Ён абазначае гатоўнасць чалавека прыняць дары Духа Святога і ў сваім жыцці кіравацца Божым натхненнем і воляй. Спачатку біскуп Олег прачытаў спецыяльную малітву аб спасланні дароў Духа Святога на вернікаў. У гэты момант біскуп і прысутныя святары трымалі выцягнутыя рукі над тымі, хто прымаў сакрамент. Сакрамент бежмавання ў каталіцкім касцёле удзяляе біскуп. Таму па чарзе вернікі падыходзілі да свайго пастыра. Аналагічна, як і ў сакраменце хросту, у бежмаванні кожны мае свайго сведку, які трымае на бежмаваным правую руку на плячы. Гэты жэст абазначае гатоўнасць сведкі быць апорай і падтрымкай бежмаванаму ў жыццёвых выпрабаваннях. Біскуп, удзяляючы сакрамент бежмавання, намашчае вернікам галаву алеем, кажучы: «Прымі знак Духа Святога». Андрей, прымі знак дару Духа Святога. Пастыр дыяцэзіі заахвоціў прысутных моцна трымацца перад дадзенай продкамі веры і клапаціцца пра касцёл. Падчас найсвяцейшай ахвяры біскуп Олег маліўся за парафію, просячы ў Бога аб шчодрае благаслаўленне для вернікаў.
просто рай на душе. Я столько дней вложила в эту подготовку. Я тут прошла вдоль поперек. Это костюм с тряпкой в руках. Совсем это для меня, я вообще так, просто, я же говорю, как на небесах, просто все это так пригожа. Пасля малітвы ў касцёле свята працягнулася на вуліцы, дзе перад вернікамі выступілі ансамбль з вёскі Карабы і гурт Рэха. Лідар гурта Рэха падзяліўся сваімі ўражаннямі і творчымі планамі. Мы приехали сюда з радостью. Конечно, мы перший раз тут. Але нам сподобалося вельмі. І настрой у нас тому добрый. Доброе надворье, добрые люди, все вельмі приемно. Мы просто делимся некими своими переживаниями, своей радостью от життя, або своим смутком. Просто завжди приємно поспівати супольно з людьми. І нам це подобається. Особливо таких глибоких думок у наших піснях нема, але зато ми їх щиро співаємо. Біскуп Віцебскай дыяцэзіі Олег Буткевіч сказаў, што юбілей дзеркаўшчынскай святыні – гэта не кропка ў яе гісторыі і не коска. Гэта працяжнік у будучыню. Таму перад цяперашнім пакаленнем стаіць заданне захаваць касцёл і перадаць каталіцкую веру сваім нашчадкам. Тым больш, што ёсць такі цудоўны прыклад ахвярнасці і працы вернікаў у дзеркаўшчыне.